Добрый дзень, з вами я, Ульяна, і чарговы выпуск «Гаворым па-беларуску». І сёння мы з вами пагаворым пра некалькі фразеалагізмаў. Ці ведаеце вы, што абазначае фразеалагізм ахілесава пята? Так вось, гэта калька з грэчаскай мовы. Ужываецца са значэннем найбольш слабае, паражальнае месца. Прыклад гэтаму такі. Ігнатовіч ведаў ахілесаву пяту сакратара і бязлітасна стрэліў туды. Вось табе за твой намёк пра маю няшчырасць у сябростве. Паводле міфа, марская багіня Фетыда, каб зрабіць свайго сына Ахілеса несмяротным, акунула малога ў свяшчэнную ваду, падземнай ракі Стыкс. Толькі пятка, за якую, апускаючы ў ваду, трымала маці сына, засталася адзіным неабароненым месцам. У час Траянскай вайны Ахілес праславіўся подзвігамі, апетымі ў паэме Гамера «Іліяда», але быў забіты царэвічам траянцам Парысам, які стралой трапіў у пяту героя. Наступны фразеалагізм «залатая сярэдзіна». Гэта калька з лацінскай мовы. Мае значэнне прамежкавае становішча, прамежкавая пазіцыя. Напрыклад, як-ніяк калгас займаў залатую сярэдзіну. Аўтар крылатага выразу – старажытна-рымскі паэт Гарацый, які ў одзе выкарыстаў яго са значэннем прамежкавае становішча. Наступны фразеалагізм «соль зямлі». Запазычанне з царкоўна-славянскай мовы абазначае самае галоўнае, самае істотнае. Прыклад гэтаму такі. Не магу я выхваляцца, што, маўляў, я соль зямлі, бо ў мяне такая праца, кожны дзень мялі. Паводле Евангелія гэтымі словамі назваў сваіх вучняў Ісус, звяртаючыся да іх сказання: «Вы – соль зямлі. Калі ж соль страціць сілу, то чым зробіш яе салёную? Яна не патрэбна ні на што. Яе толькі выкінуць вон на патаптанне людзям». До сустрэч!